Вітаю ўсіх, хто імкнецца болей даведацца пра тое, што нас чакае. Навіны з будучыні прадставіць Вольга Старасціна. Рэвалюцыйную канцэпцыю аперацыі ў перасаджванні галавы прадставіў стартап BrainBridge. Аперацыі будуць выконвацца пры дапамозе штучнага інтэлекту. Ён мае кіраваць рабатызаванымі рукамі, якія прымацуюць галаву да новага тулава, спалучыўшы спінныя мазгі, нервы і крывяносныя судзіны. Паводле заснавальніка стартапу нямецкага малекулярнага біёлага Гашам Альгайлі, такія трансплантацыі дапамогуць пацыентам з невылечнымі хваробамі, як, напрыклад, рак ці параліч. Мяркуецца, што перасаджваць галовы пачнуць ужо цягам 8 гадоў. Пакуль жа сур'ёзнаю перашкодаю застаецца адсутнасць тэхналогіі аднаўлення нерваў. BrainBridge шукае адмыслоўцаў для развязання гэтай праблемы. А мы пашукалі тых, хто проста незадаволены сваім целам, каб запытацца, ці хацелася б радыкальных зменаў. Мне бы хотелось, чтобы мое тело было более подтянутое, более стройное, более выносливое, более спортивное. По большей части все нравится, хотел бы больше, наверное, подкачаться и массы больше приобрести на своем теле мышечной. У падлеткавым узросце былі там нейкія комплексы, але цяпер я увогуле выглядаю аганьком. Конечно, мне падабаецца маё цела, тым болей, што дзяўчыны адказваюць мне ў Тіндэры. Так, я вельмі люблю кожную частинку свайго цела. Падабаецца не сказаць, што я з радасцю бы глядзеў на яго на які-небудзь постары ці ў часопісе адмысловым. Але так, агулам, цалкам окей. Так, канешне. А як яно можа не падабацца? Як будзе выглядаць медыцына заўтрашняга дня, можна пабачыць ужо сёння на прыкладзе Даніі. Там прыдумалі, як больш дасканала даглядаць пацыента ў шпіталі, выкарыстоўваючы пры гэтым менш працы медперсаналу. Гэта звычайны рэгіянальны шпіталь у дацкім Хёрынгу. Тут, як у іншых медычных установах, сутыкнуліся з нястачаю медсёстраў і знайшлі выйсце. Усе палаты абсталяваныя камерамі, падлучанымі да штучнага інтэлекту. Яны распазнаюць рухі кожнага пацыента ў рэальным часе. Калі нешта адбываецца, медсёстры атрымліваюць апавяшчэнні на мабільныя тэлефоны. Гэты пацыент сядзіць у крэсле 11 хвілінаў, так што ўсё ў парадку. Але калі ён пачне рухацца, мы атрымаем сігнал трывогі, бо ёсць рызыка, што ён упадзе. Што выявілася, рэакцыя медыкаў сталася ўдвая больш хуткая. Колькасць падзенняў пацыентаў зменшылася ажно на 70%. Гэта зніжае выдаткі. Калі мы здолеем пазбегчы, напрыклад, пералому сцегнавай косткі, гэта зашчадзіць 50 000 еўраў. У Даніі перайшлі на лічбавыя тэхналогіі ў ахове здароўя 10 гадоў таму, адначасова з рэформою шпіталю, скіраваную на скарачэнне выдаткаў. Усе звесткі пра стан здароўя пацыента цяпер дыгіталізаваныя, што дазваляе медыкам бачыць поўную гісторыю хваробы пацыента. А хворым не хадзіць ад доктара да доктара па вынікі аналізаў ды іншыя паперкі. Я маю вынікі медычных аглядаў, а таксама магу бачыць свае рэцэпты. Мне гэта вельмі зручна. Аптымізавалі і працу экстраннай дапамогі. У хуткіх першае абследаванне перадаюцца адразу на платформу, якая скіроўвае машыну хуткай дапамогі з пацыентам у адпаведны шпіталь, дзе ёсць вольныя месцы. А гэта можа стаць прарывам у медыцыне і перамогай над ракам. У Вялікай Брытаніі выпрабоўваюць першую ў свеце персаналізаваную вакцыну супраць самай смяротнай формы раку скуры – меланомы. Вакцына, створаная на аснове тэхналогіі МРНК, дапамагае імуннай сістэме распазнаваць і знішчаць ракавыя клеткі. Кожная прышчэпка індывідуальная і ўлічвае унікальны генетычны код канкрэтнай пухліны. Прэпарат правакуе вытворчасць у целе пацыента антыцелаў, якія маюць атакаваць выключна ракавыя клеткі. У Брытаніі вакцына праходзіць апошнюю, трэцюю фазу клінічных выпрабаванняў. Эксперыменты праводзяцца таксама і ў іншых краінах для збору дадатковых звестак. Гэта не тэхналогія, якая працуе толькі ў адной краіне. Калі яна працуе з меланомаю, то можа працаваць і з шэрагам іншых відаў раку, як рак лёгкіх, кішачніка, нырак. Гэтак тут ёсць патэнцыял для радыкальных зменаў у лекаванні раку. А гэта 52-гадовы Стыў Янг. Ён адзін з першых атрымаў дозу эксперыментальнага прэпарата. Вакцына мае дапамагчы ягонай імуннай сістэме знішчаць ракавыя клеткі, якія засталіся ў арганізме пасля аперацыі ў выдаленні пухліны. Дактары вельмі спадзяюцца, што гэта дазволіць пазбегчы вяртання хваробы, бо ў вакцынаваным арганізме новая пухліна сфармавацца ўжо не зможа. Хтосьці сказаў мне, што ў мяне сіндром ацалелага. Я адчуваю віну, што са мной усё ў парадку. Я атрымліваю столькі ўвагі, я праходжу МРТ кожныя 3 месяцы. Я ведаю, што людзі чакаюць доўга, але я вельмі спадзяюся, што вынікі зробяцца добрымі навінамі.
Стыў некалькі гадоў не звяртаў увагі на гуз, што з'явіўся на галаве. Пазней дактары дыягнаставалі рак. А мы нагадваем, чым раней выявіць пухліну, тым вышэйшая імавернасць паспяховага лекавання. Тату на целе звязалі з павышанай рызыкай злаякаснай лімфомы. Навукоўцы не выпадкова пачалі высвятляць, ці ёсць сувязь паміж татуяваннем і ракам. Рэч у тым, што ў свеце назіраецца рост колькасці пацыентаў з такімі анкапаталогіямі, і дасюль гэтаму не было тлумачэння. Даследаванне шведскіх медыкаў, у тым ліку анколагаў, выявіла, што хімічныя рэчывы ў татуявальным атраманце могуць прыводзіць да імунапаражэнняў і стымуляваць развіццё раку. А ўсё праз тое, што атрамант утрымлівае канцэрагенныя металы – аршэннік, хром і волава. Да 99% пігментаў з татуяваннем могуць трапіць у лімфатычныя вузлы і выклікаць сістэмны імунны адказ. Даследаванне амаль 7000 жыхароў Швецыі выявіла, што асобы з татуяваннямі мелі на 21% больш высокую рызыку развіцця лімфомы ў параўнанні з тымі, у каго іх не было. Але што дзіўна, вялікая плошча татуяванай паверхні не ўплывала на павелічэнне рызыкі захворвання. Найбольш небяспечнымі аказаліся тату меншыя за далонь. Радыкальна змяніць сітуацыю дапамагло выдаленне тату лазерам. А яшчэ пры анкалагічных хваробах дапамагае суп тарцю. Гэта страва з мяса чарапахі, папулярная ў ЗША, Англіі, Кітаі, В'етнаме. Цяпер жа можна зварыць гэты суп і пры гэтым не нашкодзіць ніводнай чарапашцы. Чылійская кампанія для вытворчасці расліннай ежы Notco узнавіла гэтую страву з выкарыстаннем штучнага інтэлекту. Спачатку прадукты жывёльнага паходжання разбіваюцца на малекулы, а затым падбіраюцца кампаненты на аснове гародніны і камбінуюцца, каб атрымаць такі ж смак, як у арыгінале. Штучны інтэлект аналізуе жывёльныя бялкі, а затым апрацоўвае тысячы раслінных інгрэдыентаў, каб падабраць найбольш прыдатную альтэрнатыву. Гэта выклік і вельмі эфектыўны інструмент для хуткага развязання праблемаў прамысловасці і экалогіі. Платформа Notco ўжо навучылася ўзнаўляць малако, маянэз, марозіва і курыцу. Цяпер гэтыя прадукты даступны ў ЗША, Бразіліі, Аргентыне, Чылі і Калумбіі. Notco імкнецца стварыць ідэальныя заменнікі жывёльных прадуктаў, якія супадаюць у смаку і пажыўных уласцівасцях. Цяпер Notco плануе падзяліцца сваім рэцэптам супу тарцю праз віртуальную лекцыю, а значыць, неўзабаве кожны з нас можа пакаштаваць гэтую карысную страву. І ўжо вядома, чым лепей есці гэты суп. У Японіі стварылі разумную лыжку, што робіць ежу салёнай. Распрацоўнікі хочуць скасаваць актуальную праблему празмернага спажывання солі. Разумная лыжка ўзмацняе салёны смак ежы з дапамогай слабага электрычнага току. Распрацоўнікі кажуць, што гэтая тэхналогія мае асаблівае значэнне ў Японіі, дзе дарослы чалавек спажывае каля 10 грамаў солі за дзень, столькі, колькі і беларусы, дарэчы. А гэта ўдвая перавышае норму, рэкамендаваную Сусветнай арганізацыяй здароўя. Злоўжыванне солі выклікае высокі ціск, хваробы сэрца і нават рак страўніка. Японцам неабходна скараціць спажыванне солі, але змяніць дыету, да якой мы прызвычаіліся, вельмі складана. Мы стварылі інструмент электрычная соль, каб людзі маглі рэгуляваць спажыванне солі і прызвычаіліся да больш лёгкай ежы. Вага разумнай лыжкі каля 60 грамаў. Яна працуе ад літыевага акумулятара. Гэджэт надзвычай просты ў выкарыстанні. Ён мае 4 ўзроўні інтэнсіўнасці. Продажы ў Японіі стартавалі ў гэтым месяцы. За мяжой яе пачнуць прадаваць на лета. Цяпер такая лыжка каштуе $127. З'явілася яшчэ адна посудавая інавацыя. Дубайская стартап-кампанія прадставіла сталовыя прыборы з пшанічнай саломы, якія пасля выкарыстання можна пасадзіць і вырасціць траву або гародніну. У зямлю можна беспасярэдне пасадзіць сталовыя прыборы або зярняткі на канцы лыжкі ці відэльца. Кампанія Bloom Spoon прыдумала гэткі незвычайны посуд, каб змагацца з пластыкам. Змагацца на словах малаэфектыўна, таму Bloom Spoon прапаноўвае альтэрнатыўнае развязанне. Гэта добрая і простая ініцыятыва. Спачатку вы выкарыстоўваеце прыборы для ежы, а потым можаце іх пасадзіць. Дарэчы, гэты посуд можна выкарыстоўваць паўторна да 5 гадоў. Вельмі спадзяёмся, што мясцовыя і замежныя кавярні звернуць увагу на сталовыя прыборы, якія даюць новае жыццё раслінам. Брытанская кампанія Descartes распрацавала самыя высокія ў свеце аўтаномныя робаты, якія могуць патруляваць мегасклады і выкарыстоўваць штучны інтэлект для сканавання асяроддзя. Робаты здольны хутка выяўляць і развязваць праблемы на складзе, ад пашкоджаных тавараў да праблемаў з інфраструктурай.
Яны могуць ахопліваць мільёны пунктаў штодня, ствараючы падрабязную трохмерную мадэль складу. Асаблівасць робатаў-дэскары, яны могуць падымацца да 12,5 метраў, што дазваляе сканаваць усю тэрыторыю складу за адзін праход. Я не думаю, што ён замяняе людзей. Мы не замяняем працаўнікоў, мы насамрэч паляпшаем іхную працу. Калі яны прыходзяць на месца, то ўпэўненыя, што тавар менавіта там. Таму яны бачаць карысць у супрацы з робатам, і гэта станоўча ўплывае на працоўную атмасферу. Кампанія дастаўкі лагістыкі Мерск выкарыстоўвае робатаў-дэскары ва ўсіх сваіх брытанскіх філіялах ужо паўгода. Паступова гіганцкі памочнік чалавека знаходзіць працу ў розных еўрапейскіх краінах. А вось яшчэ адзін цікавы гуманоідны робат. Мега гнуткі. Яго суставы верцяцца на 360 градусаў. Кітайская кампанія Unitree ацаніла папярэдні кошт такога робата ўсяго ў $16,000. Некепская ідэя для бізнесу набыць робата, распаўсюдзіць квіткі сярод ахвотных на яго паглядзець ды памацаць. Глядзіш, праз некалькі месяцаў робат акупіцца і пачне прыносіць прыбытак. А напрыканцы распавяду спадарству, як найбольш эфектыўна выкарыстоўваць нейрасеткі, у прыватнасці ChatGPT. Самае важнае правільна пісаць для яго промпты. Промпт – гэта каманда, якую даем нейрасетцы для стварэння кантэнту. З англійскай промпт перакладаецца як падказка, наводка або запыт. Ён можа быць у форме інструкцыі. Напрыклад, напішы добрую казку для хлопчыка 5 гадоў пра гусака. І вось, можна задаць пытанне, напрыклад, як смажыць дранікі. Калі ласка, рэцэпт і малюнак зроблены нейрасеткай. Можна даць зусім простае заданне, перакласці на англійскую, напісаць у іншым стылі і інакш сфармуляваць і гэтак далей. Спадарства, далучайцеся да нас праз тыдзень, даведаецеся яшчэ больш карыснага. Глядзіце навіны з будучыні і не адстанеце ад прагрэсу.